Кася, вставай. Не могу. Да что ж такое? Доброго ранку, сябры, а у нас проблемы. Ой, голова не поднимается ніяк. Ой. Чулі, і так з самої раніці. Яка муха її укусила? Ніхто мене не кусав. Просто причинальника побач нема. Як нема? Да ось он стоїть. І звонив уже 100 разів. Да я не про будильник. Я про інший причинальник кажу, про солодкі. Я без ранішнього цукерочного паху ніяк прочнуться не могу. Что ты такое придумала, Кася? Я не придумала. Гэта звычка у мяне здаўна. Ой, ратуйце сяброўку. Ой. Ну, не ведаю. Паспрабуем что-нибудь придумать. А што тут думаць? У цябе, Макс, яшчэ засталіся цукеркі. Ну, тыя вялікія, што табе падаравалі на Новы год. Ёсць одна. Хутчэй бяжыце за ёй, бо без цукерачнага паху вочкі ў мяне заплюшчваюцца. Ой, засну зараз. Побегли, Макс. Ай, як я іх правяла. О, вяртаюцца. Гляди, Кася, якая цукерка. Шоколадная. Ой, бачу. Пакладзі яе побач са мной. Кладу. І можете ісці па сваіх справах. Не перашкаджайце мне. Ой, прачынацца. Добре, Лесик, ходим. А ты прочинальный пах отчуваешь? Ай, яшчэ як. Адчуваю, носик ужо прачнуўся. А зараз яшчэ і лапкі прачнуцца. Ідзі сюды, моя салодзенькая. Да што ж такое, пачакай. Ой, нейкая бегаючая цукерка. Я б сказал, не бегаючая, а зарадочная. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Спыніся, кажу, хопіць. Просто неугамонная цукерка. Однак ты канчаткова прочнулась. Вунь як скакала. Але ўсё роўна, я яе не зловіла. Во всялякім выпадку цукерка моя тебе с подушки смогла поднять. А, дык вы яе за нитку привязали. Ну, хитруны. Кто з нас больше хитрон, это пытанне. Кася, ты что, не могла просто попросить цукерку? Ну, На что весь этот спектакль разыграла, не разумею. Макс, Лесик, ну не крыўдуйце, а? Затое ж незвычайна атрымалася. Вось і гледачы гавораць, о, што весела было на нас глядзець. Добре, мы не крыўдуем. Ура! Вы мои самые лепшие сябры. И тому я прапаную цукерочку гэтую пароўну падзяліць і гарбаты з ёй папіць, а яшчэ мульцік паглядзець. Давайте. А я хочу зараз павіншаваць усіх, у каго сёння дзень народзінаў. Добрая ідэя, Макс. Віншуем вас, сябры. До рэчы, я чытаў, што ў гэты дзень нараджаюцца рашучыя, энергічныя асобы, лідары, разумныя і таленавітыя. Ну вось усё, што ты сказаў толькі што, гэта пры мяне. Адзначым сёння мой дзень нараджэння, а? Кася, не выдумляй. Дзень нараджэння бывае толькі раз на год, і твоего яшчэ давядзецца пачакаць. Просто яна, Макс, пра падарункі марыць. Я разумею, хто ж не любіць падарункі? Вось я, напрыклад, вельмі люблю падарункі салодкія. Я б, калі мог, дык цябе, Кася, і ўсіх пачаставаў шакаладнымі цукеркамі з самай незвычайнай у свеце коробкі. І што гэта за коробка такая? Самая вялікая ў свеце. Зараз паглядзім, як яна выглядае. Так, о, калі ласка. Даўжыня коробкі 2,5 метра, а шырыня 1,5. І цукерачкі там ажно 800 кілаграмаў. Не хапіла б усіх сваіх сяброў пачаставаць. Ого, прыгажусь якая. І пэўна смаката. А што вы скажаце? Вось, про такую плітку шакаладу. Ну і ну. Уявіце сабе, яна 4 метра ў даўжыню і столькі ж у шырыню. А вось бы я наелася ад пуза. А гэта што?
Шакаладны цягнік? Ну так, нават у кнізе рэкордаў Гіннеса ёсць аб ім звесткі. Даўжыня такога цягніка 34 метры, і зроблены ён з бельгійскага шакаладу. Ой, ну просто вельмі прыгожа зроблены. Мне б такім частавацца было шкада. А гэта самая вялікая цукерка ў свеце. Ого, мішка! Так, па мянушцы Хагі-Бой. Яго вышыня болей за 1,5 метры, а вага 633 кілаграмы. Ну і ну! А вось шакаладнае сэрца. Ой, таксама вялікае. Уявіце, на яго стварэнне спатрэбілася ажно 7 тонн шакаладу. А вось цікава, а гэтае сэрца ўжо з'елі? Ну і на здароўе, калі так. А мне шкада. Шкада, што нам нічога не дасталося. А я магу зрабіць падарунак для ўсіх зараз жа. Ой-ой-ой, хутчэй, Лесічак, рабі, мы чакаем. Калі ласка, вясёлы і музычны мультфільм. А я думала, што-небудзь шакаладнае. Працяг мультика мы ўбачым крыху пазней. А зараз раскажыце мне і нашым гледачам, хто першым прыдумаў цукеркі. Можа, егіпцяне? Правільна, Макс. Радзімай цукерак лічыцца старажытны Егіпет. Цукру тады яшчэ не было, і замест яго выкарыстоўвалі фінікі і мёд. У Егіпце і дагэтуль шмат салодкіх прысмак гэтак жа робяць. Ва ўсходніх краінах для прыгатавання цукерак выкарыстоўвалі інжыр і міндаль, а нашы продкі варылі прысмакі з мёду, патакі і кляновага сіропу. Пэўна, таксама было смачна і салодка. А вы думаеце, што ўсе цукеркі салодкія? Ну, вядома, на тое яны і цукеркі. А вось і не. Многія любяць кіслыя цукеркі, а яшчэ салёныя і нават з прысмакам нафты. Ой, гэта дзе ж такія ёсць? У Фінляндыі. А мне падабаюцца нашы цукеркі, асабліва з вішнёвай начынкай. Значыць, ты, Макс, натура рашучая. Ну, правільна. Футболіст такім і павінен быць. А ты, Лесік, якую начынку ў цукерках любіш? Я? Мабыць, з клубніц. Паглядзім, што гэта значыць. О, чытаем. Псіхолагі высветлілі, што цукеркі з начынкай з клубніц выбіраюць натуры романтычныя. А, Лесік у нас такі романтык з вялікай дарогі. А ты, Кася, якую б начынку ў цукерках выбрала? Я любую. І з клубніц, і з вішні, а яшчэ з кокоса. 3 ў адным. Што? Я кажу, што ты ў нас і романтычная, і рашучая, а яшчэ натура творчая. А, Што, какосы любяць асобы творчыя? О, правільна, Макс. а я у вас менавіта такая і ёсць. Творчая, ператворчая. Давай, творчая, ператворчая, мультик далей глядзець. Ай, з вялікім задавальненнем. Ну вось і ўсё на сёння. Нейкі цукерачны добраранак у нас атрымаўся. І гэта ж цудоўна. Няхай і дзень будзе сёння яркім і салодкім. А яшчэ багатым на розныя прыемныя здарэнні. Не забывайцеся усміхацца, сябры. Каб ва ўсіх быў толькі добры настрой. Ой, правільна, Максім. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку. Будзе весела і незабывальна, я гарантую.